Хочу павіншаваць усіх нас, усіх беларусаў з днём здзяйснення мары. Давайте уявім сабе сітуацыю 100 год таму, калі разумныя гераічныя людзі прыдумалі стварыць нарэшце сваю беларускую незалежную дзяржаву. Яны разумелі той стан рэчаў, тое становішча, у якім апынулася наша краіна пад акупацыяй нямецкай, акупацыя бальшавіцкая, агрэсіўныя краіны навокал. І ў гэты час, каб здзейсніць мару пра незалежную дзяржаву, можна было спадзявацца амаль што толькі на цуд. Але ж нашы гераічныя продкі марылі. І яны разумелі, трэба быць рэалістамі і дамагацца немагчымага. Яны зрабілі тое, што маглі зрабіць. Давайте мы таксама будзем удзячнымі тым людзям, якія самі стваралі мару, самі рэалізавалі мару, даравалі гэтую мару нам, і мы зараз адзначаем стагоддзе здзяйснення гэтай мары. Будзем таксама рэалістамі, патрабаваць немагчымага. І са святам усіх нас.